Яна славілася сваёй прыгажосцю і вызначалася кіпучай энергіяй. Ганарлівая і амбіцыёзная, яна праявіла сябе яркай і паспяховай манархіняй, здолеўшы змяніць уклад жыцця магнатаў у кароне і вялікім княстве літоўскім. Славалюбная замежная прынцэса – адна з самых неадназначных асобаў нашай гісторыі. Кароль польскі і вялікі князь літоўскі Жыгімонт Стары аўдавеў у кастрычніку 1515 года. Сыноў у яго не было, таму атачэнне манарха адразу стала настойваць на новым шлюбе. Дынастыя Ягелонаў мусіла мець працяг. Невесту вырашана было шукаць у заходняй Еўропе. Карл V, імператар Святой Рымскай імперыі, прапаноўвае Жыгімонту некалькі прэтэндэнтаў. Выбар Жыгімонта спыняецца на дачцэ міланскага герцага Боне Сфорца. Бона Сфорца прадстаўляе сабой яскравы прыклад жанчыны ў гісторыі, ролей жанчыны ў гісторыі, асабліва калі гэта жанчына асоба, асабліва калі яна мае каралеўскую годнасць. Яна паходзіла з Італіі. Італія ў 16 стагоддзі – это культурна-перадавая частка Еўропы, якая дыктавала моду, якая дыктавала нейкія тэхнічныя густы і гэтак далей. І Бона Сфорца належала да славутага роду, які меў традыцыю кіраванні. Вельмі папулярным тыя часы было пазбаўленне, напрыклад, суперніка з дапамогай атруты. І все італьянцы, італьянкі, у тым ліку Бона Сфорца, дасканала зналася на прыгатаванні, на розных гатунках гэтых атрутаў. І адсюль, дарэчы, версія яе сына Жыгімонта, што менавіта маці прычынілася да смерці любімай жонкі Жыгімонта, баценькі Радзівіл праз атруту, ну, па меншай меры не выглядае такой непраўдападобнай. Паслы з Неаполя паведамлялі Жыгімонту, што маладая хутчэй падобная на багіню, чым на зямлянку. І кароль хутка ўпэўніўся прыгажосці Бонны, сустрэўшы недалёка ад Кракава. Дарога ў сталіцу была выслана дыванамі і кветкамі. У красавіку 1518 года італьянская прынцэса становіцца другой жонкай польскага і велікакняскага манарха. Жыгімонту на той момант быў 51 год. Боня нямногім больш за 24. Праз год у каралевы нараджаецца дачка. Жыгімонт не хавае свайго расчаравання. Неўзабаве Бона зноў зацяжарвае. 1 жніўня 1520 года доўгачаканы нашчадак каралеўскага роду пабачыў свет. Імя яму далі Жыгімонт Аўгуст. Аднак маці каралеўна не абмежавалася толькі прыцягваннем роду Ягелонаў. Унутраная кіпучая энергія, дыпламатычная якасць, розум, славалюбства паспрыялі таму, што Бона Сфорца пачынае адыгрываць усё большую ролю ў палітыцы, гаспадарстве. І роля гэта ўзрастае па меры таго, як муж яе старэе і слабее. Прозвішча Сфорца паходзіць ад італьянскага «сфорцале», што азначае прымушаць, навязваць сваю волю. Каралева становіцца ўладальніцай шматлікіх земляў, часцей за ўсё падораных ёй Жыгімонтам. На іх яна праводзіць разумную аграрную палітыку, інтэнсіўна развівае гаспадарку, будуе замкі, касцёлы, школы, шпіталі. Бона ініцыюе зямельную рэформу, што ўвайшла ў гісторыю як валочная памера. Бона Сфорца, як вялікая княгіня літоўская, можна сказаць, набліжала нашу краіну да Еўропы нашмат хутчэй, чым дзесяцігоддзі працы звыклых людзей, звыклых дзяржаўных дзеячоў. Яна мела добрую адукацыю і мела нязломную волю. Чаго варта толькі валочная памера? Рэформа сялянскай гаспадаркі, рэформа шляхецкай гаспадаркі. Это азначала упарадкаванне зямлі, дакладны памер зямлі, вызначэнне зямлі па якасці.
вызначэнне памеру падаткаў ад якасці зямлі. І гэта прынесла агромністыя даходы найперш маёнткам Боны, потым вельмі хутка гэтую рэформу, гэтыя метады рэфармавання пачала перанімаць магнатэрыя шляхта Вялікага княства Літоўскага. І вось гэтае павелічэнне даходаў у выніку рэформы вельмі прыдаліся нам, нашай дзяржаве, у часы такога актыўнага супрацьстаяння з Масквой. Да гэтага часу, ад часоў Боны Сфорцы, на Беларусі засталіся вёскі так званыя аднавулічныя. Калі вось вуліца дарога, уздоўж яе з аднаго і з другого боку нарэзаны это надзелы, дамы стаяць. Гэта якраз такія аднавулічныя вёскі ўзніклі часы Боны Сфорцы ў часе валочнай памеры, ў час валочнай памеры. І гэта да гэтага часу, да сённяшняга дня, напамін пра вялікую італьянку ў Беларусі. У выніку кіпучай гаспадарскай дзейнасці Боны Сфорца засяляюцца малаабжытыя землі, развіваецца рамёствы, гандаль. У гарадах пачынаюць прытрымлівацца лінейнай планіроўкі вуліц. Дзякуючы Боне у гародні з'яўляюцца вадаправоды, гарадскі гадзіннік на ратушы, для абслугоўвання якога прызначаецца асобны майстра. У сваёй свіце, альбо, як тады казалі, у почаце, Бона Сфорца прывезла, вядома, не толькі кухараў і кулінараў. Разам з ёй ехалі мастакі, музыкі, вучоныя. Гэта былі людзі эпохі Рэнесансу, якія сваімі ідэямі, сваім духам стваралі пры вялікакняскім і каралеўскім двары адпаведную атмасферу. Зусім не выпадкова менавіта з дапамогай каралевы Боны у 1523 годзе Мікола Гусоўскі выдаў у Кракаве сваю славутую песню пра зубра. І, дарэчы, у своеасаблівай прадмове прысвячэнні, адрасаваным уладарцы Боне, ён аддаў ёй належнае як мецэнацыі і падкрэсліваў, што клопат пра мастацтва і пра навуку робіць дзяржаву мацнейшай. Таксама польскія вялікакняскія землі абавязаны каралеве незвычайным культурным пад'ёмам. На нашых землях з'яўляецца нябачная яшчэ садавіна, апельсіны, лімоны ды гранаты, прыправы, імбір, цынамон, цукар, а таксама аліўкі, каштаны і разынкі. А магнаты пачынаюць карыстацца відэльцам. Але ўзаемадносіны са шляхтаю Боны Сфорца не склаліся. Не любілі яе за тое, што яна імкнулася і не беспаспяхова перанесці на нашы землі італьянскую мадэль кіравання. Не прынесла папулярнасці тое, што менавіта каралева дамаглася каранацыі свайго сына Жыгімонта Аўгуста, калі хлопчыку было толькі 10 гадоў. І адносіны з сынам таксама былі напружаныя. Усё жыццё Бона імкнулася кантраляваць яго, навязваць сваю волю. Менавіта Бону падазраюць у атручванні непажаданай нявесткі Барбары Радзівіл. Пасля гэтага Жыгімонт Аўгуст адкрыта ненавідзеў маці, нават забараняў ёй пакідаць межы польскага каралевства. Зрабіла яна гэта ў 1556 годзе і толькі пасля таго, як адмовілася ад усіх сваіх зямельных уладанняў. З сабою Бона Сфорца вывозіць з Польшы вялізныя грашовыя сумы. Вядома, што ўжо ў Еўропе яна пазычае іспанскаму каралю Філіпу II больш за 400 000 залатых дукатаў. Это стала ракавой памылкай жанчыны, што так добра разбіралася ў прыдворных інтрыгах. Не жадаючы аддаваць доўг, Філіп падкупае асабістага лекара Боны, і той дае ёй атруту. Памірае Бона Сфорца, маючы 63 гады, у горадзе Бары у паўднёвай Італіі, у поўнай
адзіноце. Жанчына, што здолела змяніць жыццё і эліты гаспадарства, і простых мяшчанаў ды сялянаў на нашых землях. Жанчына, якую не любілі, але з якой мусілі лічыцца, якую ненавідзелі, але якой падпарадкоўваліся. Пакінуўшы яркі след у польскім каралевстве вялікім княстве літоўскім, дачка міланскага герцага Бона Сфорца становіцца яшчэ адной яркай старонкай нашай гісторыі.